Ці высокая ў Беларусі карупцыя, як у гэтым пытанні краіна выглядае ў параўнанні з іншымі, якія прычыны карупцыі па-беларуску. Пра ўсё гэта ў сённяшняй зоне свабоды. А ў ёй удзельнічаюць Юрый Дракахруст у праскай студыі і на сувязі з менскай студыі Валер Карбалевіч і Олег Груздзіловіч. Таксама ў сённяшняй нашай праграме. Голас народу, а пытанне ў Менску, у якіх сферах у Беларусі найбольш карупцыі? У нас у медиков коррупции нету. А цикл перадачаў Сергея Шупы і Алены Радкевіч пра падзеі стагадовай даўніны. Адной з самых важных рэчаў, якіх не хапіла Беларускай Народнай Рэспубліцы для поўнай рэалізацыі незалежнасці, было нацыянальнае войска. Шкада. Днямі Александр Лукашенко падчас візіту ў Слуцак нагадаў, як ён ішоў да ўлады пад антыкарупцыйнымі лозунгамі. Давайте послухаем. С первых своих президентских выборов я четко вам, всем народу сказал, коррупции в Беларуси быть не может. І першае пытанне ў Менск, Валер, да вас. Ці сапраўды ўдалося ўсё яму перамагчы карупцыю? Відавочна не. І мне падаецца, самі ўлады прызнаюць гэта. Вось звярніце ўвагу тыя прыклады апошнія карупцыйныя, пра якія паведамілі афіцыйныя установы. Вось тыя мошеннікі, якія вывозілі каштоўны лес пад выглядам, некаштоўнага, скажем так. Па словам самого Лукашенка, яны працавалі цэлы год, прычым у розных абласцях Беларусі. І ніяк ніхто не мог гэта выявіць. Ці тая ж гісторыя з дырэктарам палацу спорту, які 4 гады стварыў сістэму хабару, прычым у сітуацыі, калі дварэц спорту недалёка ад таго будынку, дзе працуе сам Лукашенко. І ніхто не мог гэта выявіць. То бок тыя паведамленні, якія з'яўляюцца, якія даюць афіцыйныя органы, яны толькі вяршыня айсбергу. На самом справе карупцыя масавая, карупцыя вялікая, і прычына гэтага вядома, таму што яе перамагчы немагчыма ў рамках той палітыкі, той беларускай мадэлі, якая існуе. Тут і вялізная роля дзяржавы, і непразрыстасць дзеянняў дзяржаўных органаў, значыць чыноўнікаў, і адсутнасць кантролю грамадства за ўладай, і адсутнасць незалежнага суду, і шмат такія іншыя рэчы, якія садзейнічаюць карупцыю ў Беларусі. Олег, вось поток антыкарупцыйных крымінальных справаў – гэта ўжо неад'емная частка беларускага грамадскага пейзажу. І вы шмат таксама гэтых працэсаў асвятлялі. Скажыце, калі ласка, вось прыгадаў зараз таксама Валер пра гэту справу міністра спорту, пра міністра лясной гаспадаркі, пра гэтага дырэктара палацу спорту ў Менску. А як вось нашае грамадства ўспрымае гэтыя справы? Сапраўды, як змаганне і перамогу над карупцыяй? Ці ўсё ж такі, што гэтая з'ява непераможная і вечная? Па-першае, я б адзначыў, што попыт на карупцыю застаецца і ў самім грамадстве. Вось мы все жывем у гэтым грамадстве і ведаем, што любую, в прынцыпе, бытавую праблему лягчэй вырашыць праз эту хапуку, праз хабар, які атрымлівае ці начальнік ЖЭСу, ці дырэктар школы, які уладкоўвае твайго сына у эту гімназію, ці нехта іншы. То есть чыноўнікі маюць тых кліентаў, якія нясуць гэты хабар. Другое, што вельмі важна адзначыць, што чыноўнікі сапраўды тыя людзі, якія маюць на ўсё ўладу. У іх шмат паўнамоцтваў, яны вырашаюць пытанні пра розныя ліцэнзіі, розныя дазволы. А грошаў, дарэчы, у них не так шмат. Заробкі зараз за час выбарчай кампаніі, я заўважыў, дэкларавалі все кандыдаты свае заробкі. Я пабачыў, што сярэдні чыноўнік атрымлівае $1500. То есть грошай у яго шмат, а грошай не хапае, таму ён бярэ. Вось была вельмі такая цікавая за мінулым годам гісторыя, справа гэтага намесніка міністра МЧС, які, оказывается, прыспешваў свайго хабарніка, казаў яму, што па тэлефоне, што вось з жонкай сабраўся на Гоа адпачыць, і трэба грошы, ты ж абяцаў, давай прывозь хутчэй. То бок чыноўнікі, як і звычайныя людзі, жывуць ад заробку да заробку, ім трэба грошы, таму яны карыстаюцца магчымасцю і бяруць гэтыя грошы.
Юрий, зараз до вас пытанне. А што ў Беларусі грамадская думка лічыць увогуле карупцыя? Вы пэўна бачылі гэта расследаванне, так, Алексея Навальнага пра справу Дзерипаски, так, Прыходзькі, там фігуравала наша зямлячка Настя Рыбка. І многія людзі тады звярнулі увагу ў Расіі, назіральнікі, каментатары, што гэта, па сутнасці, у Расіі не ўспрымаецца як карупцыя, таму што пакатаўся там на яхце, здараецца. Вось калі б ён там скраў грошы, пабудаваў сабе палац, хаця і гэта там адбываецца, вот тады гэта была б, напрыклад, карупцыя. А што вось у Беларусі грамадства сапраўды ўспрымае ўжо як карупцыю? Ну, я думаю, што сапраўды это такое, так бы мовіць, градуяванае стаўленне. Нешта коррупции фактично не лічыцца. Вот такая ситуация, як там поехал до кого-то, скажем, на там отпочинок, ці там на яхте, это ввогуле. Да, вот это может быть, например, гроши за нешта. Читаем часам на Захаде нават такие рэчы, калі, скажем, министр выкарыстаў службовы транспорт для неких своих, так сказать, там патрэбаў. Жонка поехала ў краму, это ўжо, ну, калі не страціў пасаду, то прынамсі у нас это нормально, як бы, ну, да, взял и поехал, это ж как бы его машина. Вот. И вот у меня такое адчуванне, что такие речи. Потым я бы сказал, что все ж таки, ну, не выкликают такую уже вот, як бы, такую великую, скажем, злость, мне так здаецца. Это калі, ну, як бы паміж прыватными людьми. То есть, вот, скажем, тая же коррупция в медицине, яна, ну, выкликае з аднаго боку, як бы, незадавальненне людей, но люди, вот, на докторов при этом не надто часам абураюцца. А вот калі, скажем, размова ідзе пра все-таки чиновников и про вот конкретные гроши, калі бяруцца грошы, а это в первую чергу хабар, ну тады да, тады вот это коррупция. Нават як бы уживание, скажем, службовых полномоцтваў с материальной выгодой, ну это крышечку ниже. То есть самая вершина это, конечно, хабар. Вот хабар, да, это, так сказать. Люди сами вырашают, что есть коррупция, что не есть коррупция. Да, и вот, видите, я памятаю, пару гадоў тому было цікавае пытанне, и людей пытали, а вот скажите, вот калі б вы были начальником, то вы бы скарыстовывали ваши полномочия, ну, для родни, для близких людей? Траціна сказала, да. Траціна всего насельніцтва, не чыноўнікаў. Так што, як бы, караніў гэтага не толькі ў той сістэме, якая створана ў Беларусі. Дарэчы, працягваючы вось думку, якую зараз агучыў Юры, мы якраз рабілі апытанне ў Менску 4 гады таму і задалі пытанне мінакам, ці стала больш ці менш карупцыі пры Лукашенко. Давайте яго паглядзім яшчэ раз. Судя по публикациям, вроде как раскрываемость больше. А что на самом деле-то? Мне неведомо, что на самом деле робится. С этим не связан, но судя по печати, это как бы что-то меняется в худшую сторону. Но лично я не имею наблюдений никаких. Никому не даю взяток и ни от кого не получаю. Не знаю. Я как-то не задумывался. С коррупционерами тоже как бы дел не имел, поэтому мне трудно ответить вам на этот вопрос. Воруют везде, всегда и по-всякому, но сейчас воруют меньше. Как мне кажется, ужесточились меры просто с коррупцией. Я так подозреваю, может быть, она стала более скрытая, но явной коррупции, мне кажется, стало меньше. Коррупция, она настолько хитрая вещь, она завуалирована и спрятана. И даже вокруг кабинета президента. Я осмелюсь такое сказать. Это хорошо, что он очень пристально и тщательно, как бы, со дня своих выборов поднимает эту тему. Но пусть он поищет соседних кабинетов, основных виновников нашей коррупции. Вот. И то, что происходит в Украине, именно поэтому и происходит. Я с Москвой связанный, так, і зразумела ў Беларусі ўзровень коррупцыі. Ну, ні ў якае параўнанне не ідзе з Москвой, а гэта насамрэч, ну, з кім яшчэ параўноўваць, так, ну, параўноўваць больш, ну, не з Афрыкай же, так. Таму больш ці менш з нейкімі настолькі характэрнымі праявамі коррупцыі, як у России, я тут ніколі не сустракаўся. Сталкиваюсь так. Ну,
как бы непроизвольно, но узнаешь какие-то детали, моменты и понимаешь, что, в общем-то, ну, я не буду подавать подробности, потому что это такие очень деликатные моменты, но как было, по-моему, так и есть. Не знаю, что лучше. Наверное, просто всем так выгодно. Бачите, Юрій, люди за і нават супраць кажуць. А што вы скажаце, як бы вы пракаментавалі гэта пытанне? Ну, оно цікавае. Тут, па-першае, вот это вот адчуванне в некалькіх адказах яно параўноўваюць з Расіяй, з Украінай і гавораць, што ў Беларусі ўсё ж такі менш. Ну, з Африкай, да. І што ў Беларусі ўсё ж такі менш. Это, мне здаецца, такая даволі важная установка. А акрамя таго, вот таксама ў некалькіх пытаннях цікавае, што людзі некоторые, принамсі, усведомляют, что вот это менавіта стаўленне да коррупции, оно в значной ступени медийный эффект. То есть это не то, что я вот ведаю, там скажем, берут, ці там не берут, а это люди глядят, люди слухают, и это, скажем, часом картинка от медиа. Например, я не выключаю, коли казать вот у параўнанні, скажем, с той же Украиной, чаму яшчэ, акрамя ўсяго іншага, Украіна здаецца больш карумпаваная, як не парадаксальна. Таму што там больш свабодныя СМІ, там пра гэта больш пішуць, чым в Беларусі. І таму здаецца, што там карупцыя як бы больш. Зараз пытанне у Менскую студыю, да спадара Груздзіловіча. Вы таксама не раз ужо асвятлялі гэтыя справы. І скажыце, вот як на вашу думку, ці ўсё ж такі гэтае змаганне з карупцыянерамі, гэта некая міжведамасная барацьба паміж чыноўнікамі, калі адзін перайшоў дарогу іншаму, ці сапраўды караюць людзей, ну, прынамсі, большасць з іх сапраўды датычная да карупцыі, часам, магчыма, кагосьці за кампанію, так бы мовіць. Я памятаю, што вось вы асвятлялі справу дырэктара Барыса Ўдрэву-Мальцева, і у вас было вось такое меркаванне, што наўрад ці ён вось датычны да гэтай справы. Таксама наш коллега Сергей Дубовец піша блоги на сайт Свободы про справу мытников. Он піша там про то, что он не верит до конца, что вот это люди виноватые. И як бы вы сказали, сапраўды караюць тых, хто виноватые? Дмитрий, то бок вы пытаетесь, ці не ёсць змаганне з карупцыяй яшчэ інструментам нейкай палітычнай барацьбы, міжведамаснай барацьбы. Ну, вось я могу згадаць, што памятаеце, у 90-х годах, калі Лукашенко практычна пачынаў сваю дзейнасць, то хутка праз нейкі час ён пачаў карупцыйную справу супраць свайго прэм'ера Чигира, які сышоў у адстаўку. То бок, вот гэта тады выкарыстоўвалася як элемент палітычнай барацьбы. Ну, потым круг гэтых пазіцыянераў сужаўся, зараз ніхто з чыноўнікаў не выходзіць з гэтага круга вакол Лукашэнкі з такімі палітычнымі мэтамі, і гэта як інструмент адпала. Вот тое, што вы кажаце наконт міжведамаснай барацьбы. Магчыма, вот еще 5 гадоў, памятаеце, была гучная справа ў Міністэрстве ўнутраных спраў, там аднаго намесніка, значит, Пекарскага знялі за ўчынак, які там не супадае з гонарам службоўца, а другога полудня Евгену увогуле пасадзілі, нібыта там за бутэльку ўсяго каньяку, карупцыянера такого знайшлі. Але вот это падавалася, што это нейкая барацьба там ці ўнутры этой структуры, ці паміж сілавымі структурамі, гэта так. Но зараз, мне здаецца, уже как бы это адышло, і в основном все чыноўнікі, што застаюцца пры ўладзе, яны клянуцца ў адданасці. Хотя ёсць, конечно, некая барацьба там внутры паміж імі, паміж ведамаствамі, но не бачна, што выкарыстоўвалася гэты інструмент барацьбы з карупцыяй у нейкіх палітычных мэтах ці таких міжведамасных. Наадварот, я б сказаў, што вот карупцыянеры цяперашнія, яны вельмі адданыя ўладзе. Вот меня просто паразіў гэты суд над першым намеснікам старшыні Беларусьбанку гаспадарыкам, які пасля агалошання прысуду, у апошнім слове, вернее, ён падзякаваў суд за тое, что все было организовано выдатно. И некалькі разоў падчас этой сваёй прамовы сказаў, што ён вельмі ўдзячны Александру Лукашенку, які змагаецца з карупцыяй. Увогуле ён вельмі адданы гэтай палітыкі. Тое самае, дарэчы, казаў потым старшыня Салігорскага районнага выканкама Рамашэўскі, якога судзілі таксама за карупцыю. То есть яны адданы этой уладзе, яны будуць клясціся да апошняга, што яны ёй адданыя. Дарэчы, у тым ліку спадзяваючыся на тое, што ім саступяць у нечым і іх памілуюць. Дарэчы,
господарок домогся того, что его, там, квартиру его не одобрали, хотя нібито там 200 тысяч доляров. І ось зараз питання якраз таки до Валерія Карбалевича, працягваючи думку господара Груздзіловича, ось ті люди, які быццам бы раскаиваются. Так, у Беларусі некалькі гадоў таму вели такую цікавую юридичную инновацию, что людей, ось Александр Лукашенко, отказных за злочинство без суда можа вызваліць, калі кампенсуюць на дзяржаве вось гэтыя страты, скажем так, ад карупцыйных нейкіх так у сваіх учынкаў. І сапраўды вось ці стала гэта, скажем, ці прыносіць гэта нейкія эфекты і вынікі, спадар Валер, і пра што гэта можа сведчыць? Сапраўды, што шмат карупцыі, ці сапраўды яе ўжо перамаглі, як Лукашенко абяцаў у 94-м годзе? Ну, найперш гэта сведчыць пра тое, што закон дзейнічае не для ўсіх. Ён дзейнічае выбарачна. І фактычна, каго аб'яўляць карупцыянерам, каго не, з вялікіх чыноўнікаў вырашае сам Александр Лукашенко. Другі момант, я б звярнуў увагу, што вось гэтае патрабаванне кампенсацыі грошай, яно больш датычыць нават не чыноўнікаў, а хутчэй нейкіх буйных бізнесоўцаў. Бізнесоўцы арыштоўваюць, садзяць за краты і прапануюць яму заплаціць так званы выкуп за сваю свабоду. І прычым чыноўнік ставіцца, дакладней бізнесовец ставіцца ў такую сітуацыю, калі не хочаш плаціць, то будзеш сядзець за кратамі. А калі ты вырашыў заплаціць і выйти на свабоду, то ты аўтаматычна прызнаешся ў тым, што ты вінаваты. Вось, такая дылема стаіць. Таму тут не столькі ўжо і пра карупцыю, колькі і пра норавы, якія існуюць у беларускай дзяржаве. Дзякую, спадар Валер. Зараз давайте перайдзем да чарговага нашага пытання. Мы запыталіся у мінакоў, у якіх сферах у Беларусі найбольш распаўсюджаная карупцыя. Паглядзім адказу і вяртаемся ў студыю. Был случай очень давно, правда. Отца в больницу положили, пока как бы денег не дали, его держали, то есть в коридоре, в палату не ложили. Но так как у нас медицина бесплатная, каждый хочет как-то, чтобы его обслужили на уровне. И, может, какие-то подарки врачам делает. А врачи тоже с радостью, охотно на это реагируют. Я думаю, в высших слоях коррупция только. У низших нету. Мне так кажется. А что это значит в высших слоях? Как она там выглядит? Руководителей всех, а больше ни у кого. Наверное, в медицине есть, наверное, пожалуй, во всех сферах. Коррупция, к сожалению, это качество, наверное, человека, и поэтому свойство. И поэтому, если мы видим там Япония, Америка и так далее, там, так что говорить о нашей, в общем-то, достаточно бедной стране? Может быть, в строительстве. Потому что если есть какие-то злоупотребления, то обычно и очень много затрагивает людей в этой области. Особенно, когда я смотрю на разваленный московский вокзал, стоит этот недострой. Так что это тоже, наверное, коррупция. Каб твое дитя поступило у добрую школу, у Алеж гимназию, у этой гимназии колькость мест ограничена. И каб ваша дитятка вучылася, need some money. У нас у медиков коррупции нету. А вы медик. Ось ведаеце што, я вам открою секрет, некаторыя людзі нам, вот мы опытвалі, некаторыя людзі нам казалі, што якраз у медыцыне сустракалі карупцыю. Што б вы ім адказалі? Я бы им отказала то, что я уже старый человек, уже отработавший почти 40 лет в медицине. И на моей практике такое не встречалось. Теперь молодежь может и занимается этим. І роўна такое самае пытанне мы задалі 4 гады таму ў Менску. Давайте зараз паглядзім, што тады адказалі у Беларусі людзі, якіх мы апыталі. Не знаю, думаю, ни в каких. Ой, я не знаю. Я не могу вам точно сказать. Слово коррупция мне не знакомо. Извините. Не, я думаю, что у нас в стране нету такого. Взяток там и так далее. Даже милиция, боятся взять взятку, потому что очень большие срока, вы сами понимаете. Да ладно, не надо, меня потом не пустят никуда за границу. Мы пенсионеры, и как бы на этот вопрос тяжело ответить, где коррупция.
Тяжело, очень тяжело ответить. Не знаем. Не сталкивались, во всяком случае. Торговля, наверное, скорее всего. 300% прибыли имеют, по-моему, торговцы. Это ж нормально, нормально. И в торговле еще есть, и, ну, и на предприятиях. Все же вот как смотришь телевизор, много чего выясняется. Поэтому, мне кажется, больше там. Так в милиции я, например, ну, не могу сказать, что у нас что-то там никогда не сталкивалась. Сталкивался, не сталкивался, но просто со стороны видно. Я считаю, что в каждой сфере есть по чуть-чуть, но есть коррупция. Где ее только нет, по-моему, везде. Везде есть коррупция. Она неискоренима. Здравоохранение есть, в ЖКХ есть. Хорошему преподавателю отдать, но тоже заплатить. Скажите, не так-то. Коллеги, ці змяніліся адказы, вось на што вы асабіста звярнулі ўвагу? Олег? Ну, я звярнуў увагу на тое, што, здаецца, 4 гады таму людзі былі больш закрытыя. Яны менш казалі, што вот, памятаеце, там быў нават адказ, што не буду казаць, то мяне за мяжу не пусцяць. То есть это вот можна ўявіць, што яшчэ не было тады вот нейкая адлігі, людзі вельмі баяліся сказаць шчыра, што там насамрэч. Але калі жанчына пачала пералічаць, то она фактычна пералічыла тое самае, што гучыць і зараз. Это гандаль, будаўніцтва, ЖКХ, вось тое, што Лукашенко сказаў, ну, народная адукацыя, медыцына. Вось. То есть, в принципе, дакладна сказаў апошні чалавек, які сказаў, што фактычна ва ўсіх галінах ёсць. І я так асабіста могу это пацвердзіць, што вот я, напрыклад, моя жонка працуе ў адукацыі, яна кажа, у іх там таксама ёсць карупцыя. А хтосьці працуе ў медыцыне і прызнае, што это так. А чалавек сказаў, што ў будаўніцтве, конечно ж, ёсць карупцыя. Куды без гэтага? Маскоўскі вакзал стаіць вось разбураны. Так. То бок, вот я адзначу про то, што зараз можа больш пра гэта кажуць, можа крыху больш свабодна сталі медыа гэта асвятляць. Спадар Валер, а вось калі ўжо адняць тое, што сказаў зараз Олег пра гэты страх, пачуццё там, скажем, страху, большую свабоду, на што б вы звярнулі ўвагу? Ці ёсць там нейкая, скажем, істотная розніца заўважная? Так, сапраўды ёсць. Сёння людзі бачаць больш карупцыі, чым гэта было 4 гады таму. Можа не бачаць, можа гаворыць пра гэта больш ахвотна, але ўспрыняццё карупцыі сёння большае, чым яно было 4 гады таму. Другая выснова. Зноў жа з гэтых адказаў вынікае, што розныя людзі пад карупцыяй разумеюць розныя рэчы. Адны разумеюць, што гэта толькі вось у бытавой сферы, там, у медыцыне, в адукацыі, а іншыя кажуць, наадварот, тут на бытавым узроўні няма, а толькі ў нейкіх вышэйшых сферах. Вот. То бок, ну, людзі па-рознаму ўяўляюць гэтую з'яву. Дзякуй вялікі. Зараз давайте вось да навіны з гэтага тыдня. Якраз на гэтым тыдні міжнародны даследчы цэнтр Transparency International апублікаваў такі даклад, ці хутчэй штогадовае такое даследаванне ўспрыняцця, індэкс ўспрыняцця карупцыі. І на гэтым месцы ў гэтым рэйтынгу Беларусь сёлета на 68-й пазіцыі са 180 краін у свету. Вось кепскі гэта ці добры паказнік і як Беларусь выглядае ў параўнанні са сваімі суседзямі. Юрий, вось што гэты індекс вымярае, наколькі ён адэкватны? Ну, і як вынікае з назвы, это сапраўды індекс успрыняцця карупцыі. Это не тое, што вымяраюць, колькі, скажем, чыноўнікі ў той ці іншай краіне рэальна пакралі. Это вывучаюць, як звычайныя грамадзяне, як бізнес успрымае тыя умовы, у якіх ім даводзіцца жыць. І в этом сэнсе, ну, вот все ж таки, ён можа не зусім супадаць з рэальнай сітуацыяй з карупцыяй, таму што это залежыць ад розных, ад стана СМІ, вот як мы гаварылі, ад нейкіх культурных асаблівасцяў. То есть у нейкай краіне можа быць карупцыя не такой насамрэч высокай, але людзі ўспрымаюць это надзвычай востра, надзвычай хваравіта. І таму як бы вот этот індекс успрыняцця ідзе ўверх. Як і наадварот, цалкам магчыма, што, вот як мы з вами казалі в самом пачатку, какие-то рэчы, скажем,
реальной коррупции, люди могут лечить, ну да, ну это в порядку речаў, так бы мовить, ну грех невеликий, даровальный, вот. И тому вот этот индекс, он все ж таки, ну, то есть понятно, что он неким чином адлюстровывает и реальный стан, але он адлюстровывает и культурные установки, и стан, скажем, СМИ той ці іншай краіны. Вось карупцыя спараджае залішняе дзяржаўнае рэгуляванне. Гэта такая даволі распаўсюджаная тэза. Вы, спадар Валер, пісалі недавно ў сваім блогу, што таксама сацыяльная дзяржава стварае такія перадумовы для карупцыі, таму што, зразумела, это іншыя механізмы. Але, вот звярніце увагу, Беларусь на 68-м месцы, чалец еўразвязу Балгария на 71-м, а пострэвалюцыйная Украіна на 130-м месцы. Але так вот можна меркаваць, што і ў Балгарыі, скажам, і ва Украіне дзяржава ўсё ж такі ўжо менш цікавіцца, скажем, такімі пытаннямі сацыяльна-эканамічнымі, больш аддае, скажем, перавагу, каб это прыватныя людзі, прыватны сектор все это рэгулявалі. Тым не менш, вось такія лічбы, як бы вы маглі это патлумачыць? Ну, я хацеў бы працягнуць тую думку, якую вось пачаў выказваць Юрый Дракахрус, то бок гэта пытанне ўспрыняцця. Глядзіце, і Балгарія, і Украіна, гэта краіны больш адкрытыя, там больш свабодныя медыі, яны могуць пра ўсё пісаць. Беларусь жа ў гэтым сэнсе краіна закрытая. Пра карупцыю можна гаварыць толькі з нагоды таго, што афіцыйна паведамляюць дзяржаўныя медыі, дзяржаўныя установы. Там КДБ выходзіць кіраўнік там і расказвае, каго яны затрымалі. А іншых варыянтаў, іншай крыніцы пра тое, які сапраўдны маштаб карупцыі мы не маем. І таму медыйны эфект зусім іншы. Другі момант, на які я хацеў бы таксама звярнуць увагу. Сапраўды, тое, што лічыцца карупцыяй у Беларусі, і тое, што лічыцца карупцыяй у іншых краінах, гэта не заўсёды супадае. Ну, вось глядзіце, кіраўнік Беларусі Александр Лукашенко атрымоўвае падарунак ад некага расійскага сябра аўтамабіль Майбах. Ён сам пра гэта казаў, сам прызнаваўся. Ва ўсім свеце гэта быў бы велізарны скандал. А ў Беларусі гэта прайшло амаль незаўважна, і грамадства на гэта неяк слаба рэагавала, як і на тое, што Лукашенко траціць на сябе даволі вялікія грошы, невядома з якіх крыніцаў, той жа хакейны турнір калядны, за які рахунак, за якія грошы. Ніхто не ведае. Вось, ці тое, што, скажем, Лукашенко сваім указам дае расійскаму бізнесоўцу Гуцэрыеву, пра якога, дарэчы, ёсць такія меркаванні, што менавіта ён падарыў гэты Майбах, петрыкаўскае радовішча калійнай солі у арэнду, без всякага конкурсу, без нічога. Ну, з гледзяшча прававой дзяржавы, у прынцыпе, гэта карупцыйны скандал. У Беларусі зноў жа гэта мала хто ўспрымае як... Дзякую, я мушу вас перабіць, таму што мала часу, трэба яшчэ вось Юры пытанне задаць. Вось як выглядае дынаміка месца Беларусі за апошнія 3 гады ў гэтым індексе ўспрыняцця карупцыі. Юрый, за 3 гады Беларусь сунулася са 107-га месца, вось на гэта 68-е. Чаму? Беларусі пераможаная карупцыя? Вельмі коротка. Не, я думаю, тое, вот пра што я казаў, і Валер казаў, што ў значнай ступені это ўсё ж такі медійныя эфекты. Сказаць, што Беларусь за 3 гады так моцна прасунулася, як бы аб'ектыўна, я так не думаю. Олег, а вось вы лічыце, што Беларусь стала менш карупцыі, сапраўды перамагаюць, і таксама вельмі коротка. Ну, официальные данные, вот Верховный суд на минулом тыдні сказал, что 690 человек было осуждено за коррупцию, это на 20% больше, чем летось, чем позалетось. Значит, отрымливается, что как бы больше змагаются, но одночасово, я бы сказал так, что и больше выпадков стало, да, хотя дробные больше стали хабары. Зараз уже чиновники берут 1, 2, 3 тысячи, это максимум. Хотя тут есть вот то, что сказал Валер, что вот это вот
регулирование медийное, я бы сказал, державное регулирование, успрыняття коррупции. Вот прикладом, справа господарика. Человек накраў там амаль 200 тысяч, але фактично державные меды его не осветляли, бо это банк, Беларусьбанк, один из формующих финансовую стабильность державы. Вот про это лепш не казать, да? Вот. А про то, что там чиновник скраў 2-3 тысячи, это можно, это дозволяйно, его показывают по всех каналах. Коррупция з'ява усеагульная и вечная, але пытанне ў ступені. У 94 годзе беларусы поверили Александру Лукашенко, які абяцаў гэтую з'яву перамагчы. Ён шмат што абяцаў, але з коррупцией атрымалася не надта. Як казаў брытанскі гісторык і палітык лорд Актон, улада разбэшчвае, а абсалютная улада разбэшчвае абсалютна. Такі кантэкст падзеяў, пра якія мы разам з Юрыем Дракахрустам, Олегом Груздзіловічам і таксама Валером Кальбалевічам думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам. Мы змяняем тэму. Гісторыя, трактоўка заўсёды была зброяй за будучыню. Часам гістарычныя падзеі замянялі сапраўдныя падзеі, іх абвяшчалі фэйкамі. Таксама так бывалася з цэлымі дзяржавамі, напрыклад, з Беларускай Народнай Рэспублікай. І успомніць гэтыя падзеі 100-гадовай даўніны нам дапамагае наш рэдакцыйны калега, аўтар, укладальнік двухтомнага збору архівы БНР Сергей Шуп, а таксама рэжысэр відэацыклю «Падарожжы ў БНР» Алена Радкевіч. Сёння чарговая частка. Адной з самых важных рэчаў, якіх не хапіла Беларускай Народнай Рэспубліцы для поўнай рэалізацыі незалежнасці, было нацыянальнае войска. Шкада. Тым больш, што няма бадай ніводнай краіны ў Еўропе, дзе б тады, 100 гадоў таму, не адбываліся спробы стварыць беларускае войска. Пасля ўцёкаў з Менску бальшавікоў і да прыходу немцаў 19-21 лютага 18 у Менску, падзеленым напалам з палякамі, кантроль над сітуацыяй трымаў першы беларускі полк і конныя атрады пад кіраўніцтвам каменданта гораду Кастуся Язавітава. Чакалася прыбыццё ў горад падмогі беларускіх частак паўночнага фронту з Віцебску. Аднак расійскае камандаванне зрабіла ўсё, каб гэтага не адбылося. Пазней, калі ўрад БНР дзейнічаў ужо на выгнанні, розныя спробы стварыць беларускае войска з афіцэраў былой расійскай арміі, раскіданых па Еўропе, прадпрымаліся ў Нямецчыне, Францыі, Чэхаславаччыне, Латвіі, Украіне, Фінляндыі. У Літве, праўда, без удзелу БНР, існаваў беларускі батальён у складзе літоўскага войска. І нават меў сваю футбольную каманду, якая ўдзельнічала ў першым чэмпіянаце Літвы ў 1922 годзе і заняла там 6-е месца, на жаль, апошні. Падчас польскай акупацыі 19-20-х гадоў беларускае войска стварала адмысловыя вайсковыя камісіі, але таксама без удзелу БНР. Але і там справа нічым не скончылася. Былі яшчэ памятныя беларускія вайсковыя падзеі. Слуцкае паўстанне лістападу 20-го узняло сцяг БНР, хоць урад БНР даведаўся пра гэта ўжо заднім чыслом. Случакі гераічна змагаліся за сваю зямлю і свабоду, але сілы былі няроўныя. Аднак з таго часу беларусы адзначаюць 27 лістапада як Дзень герояў. Яшчэ адзін вайсковы эпізод той самай пары пакінуў па сабе менш слаўную памяць. Расійскі авантурыст генерал Станіслаў Булак-Балаховіч разам з расійскім тэрарыстам Барысом Савенкавым у лістападзе 20-го арганізавалі пры падтрымцы Польшчы антыбальшавіцкі палескі паход. 12 лістапада ён захапіў Мазыр, узняў над ім бел-чырвона-белы сцяг, абвясціў адхіленымі ад улады абодва суперныя ўрады БНР, это значыць Луцкевіча і Ластоўскага, стварыў свой урад БНР, які абвясціў яго начальнікам беларускай дзяржавы. Але генералава гульня ў Беларусь хутка скончылася. А яшчэ я вам раскажу пра майго героя. У лягеры ў Галіполі, у Дарданелах, дзе размясціліся эвакуаваныя з Крыму ў лістападзе 20-го рэшткі расійскай арміі генерала Урангеля, было нямала афіцэраў беларусаў. Адзін з іх
Капітан Барботка, не забываючыся, хто ён і адкуль, далёка ад бацькаўшчыны прагна лавіў інфармацыю пра тое, што адбываецца ў Беларусі, снуючы мары пра вяртання. Капітан сабраў вакол сябе яшчэ некалькі землякоў, і разам яны дзяліліся сваімі думамі пра радзіму і свабоду. Па-беларуску. Лягерная контрвыведка ўжо нейкі час сачыла за падазроным капітанам Барботкам. І аднойчы проста на вуліцы, без суду і следства, яго расстралялі на месцы як бунтаўніка і сепаратыста. А я, на жаль, не ведаю нават ягонага імя. За 100 гадоў беларусы паспелі і наслужыцца, і наваявацца. Сёння незалежная Беларусь мае сваё беларускае войска. І, як казаў некалі Браніслаў Тарашкевіч, хоць шмат чаго і не хапае, але вось так жа ж неяк, нічого сабе.